Добрый день, гледачы і слухачы Еўрарадыё. Пры мікрафоне Тарас Тарналіцкі. Сёння у нас серада, 13 гадзін па Мінску, і мы традыцыйна абмяркоўваем палітычныя пытанні, звязаныя з Беларусю, з Павлом Мусавым, палітолагам, кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сябра руху «Вольная Беларусь». Павел, вітаю. Добрый день. Павел, давайте пачнем, мабыць, з першага пытання, галоўнага пытання апошняга часу. Гэта зліў праекта «Беларускі гаюн». Той, што фактычна ГУБОП там яго ускрыў праз гэтыя недакладнасці сістэм бяспекі, якую распрацавала каманда. У мяне ўсё ж таки такое пытанне будзе, які ўрон тое, што ўсё ж таки праект зачыніўся зараз і пачалі судзіць людзей, там прынамсі затрымліваць людзей, якія туды звярталіся. Які ўрон антырэжымнай, антываеннай супольнасці гэты кейс увогуле нанёс, як вы лічыце? Ось зараз, тым больш, што ўжо прайшоў там пэўны час, можна ўжо больш-менш неяк падсумаваць. Мы дакладна не ведаем у плане чалавечага рэсурсу, якія шкоды былі нанесены праз узлом гэтай сістэмы, але думаю, што варта прааналізаваць той факт, што гэта не першы такі выпадак, калі сістэмы інфармацыйныя ці сістэмы бяспекі, якія адказвалі за збор інфармацыі, якія атрымалі камунікацыю з беларусамі, узламваюцца па розных прычынах. Першы такі прыклад гэта быў прыклад чорнай кнігі Беларусі, нягледзячы на спробы каманды данесці сітуацыю праблемную, якая ўзнікла ўнутры чорнай кнігі Беларусі, гэта так званы крот Гайко, які не тое, што там атрымаў доступ, ён займаўся сістэмай бяспекі, абслугоўвання. Ну, я разумею, з чаго вынікаў такі доступ такіх людзей, якія казалі, што яны былыя сілавікі, уваходзілі ў сістэме, а насамрэч аказваліся двайнымі, трайнымі агентамі. Прычына ў тым, што ў 2020 годзе пачала сыпацца сістэма. Гэта першы такі сур'ёзны выклік быў для сістэмы Лукашенка, калі пачалі адыходзіць функцыянеры сілавых структур, спецслужбаў, чыноўнікі. І вельмі цяжка прасачыць, а якая ж была матывацыя ў гэтых людзей. Ці насамрэч яны сыходзілі, ці ўсё ж такі заставаліся працаваць на рэжым, што было ў выпадку Гайко. А сваёй уласнай сістэмы апазіцыя, контрсістэма, контрвыведкі пабудаваць не паспела. То бок не было ні досведу, не было і нават мэты такой. Усе чакалі хуткай перамогі, бачылі, што людзі сыходзяць, а любы, хто сышоў з сістэмы, адразу уключаўся ў барацьбу супраць сістэмы без нейкага дакладнага аналізу, спраўджвання, бо і не было, яшчэ раз падкрэслю, і ні жадання, ні часу, і такая вера у светлыя матывы тых людзей. І вось чорная кніга Беларусі, хаця ўжо тады паявіліся пэўныя прэтэнзіі да Гайко, яна сталася першым такім званочкам, што трэба мець сур'ёзныя падыходы, ацэнку ў дачыненні да тых людзей, якія ўваходзяць у гэтую структуру. Хаця умоўна нейкі аналаг сістэмы бяспекі нібы спрабавалі пабудаваць. Гэта байпол, які павінен быў бы адказваць за пытанні бяспекі, да іх таксама звярталіся ў справе Гайко, каб спраўджваліся, каб яго спраўдзілі, і адказа і ніякай рэакцыі на гэтыя кантакты не было. І па сутнасці, уся база дадзеных тых людзей, якія злівалі інфармацыю адносна сітуацыі ўнутры Беларусі, яна апынулася ў руках у базіку, і ніхто не панёс ніякай адказнасці. Вось гэта першая праблема, тое, што за такія сур'ёзныя правалы ніхто не бярэ на сябе адказнасць. Тыя людзі, якія былі ўключаны ў кантроль, у
менеджмент гэтых структур яны засталіся. А вось я задам пытанне тады, ось там Антон Матолька, ён як бы узяў на сябе адказнасць за гэта, але ну ці гэтага на ваш погляд дастаткова, што ўвогуле можна зрабіць у такой сітуацыі, калі ну мы разумеем, што хутчэй за ўсё вельмі шмат людзей, там дзесяткі, а можа і сотні, а можа і тысячы чалавек могуць праз гэта пацярпець. Ну гэта ўжо хутчэй пытанне да Матолька, бо няма у апозіцыйных структурах ніякіх механізмаў, напрыклад, адказнасці, там ён не займае ніякіх пасадаў, каб яго звольніць. Напрыклад, калі мы кажам пра нейкія дзяржаўныя структуры, дзяржаўныя пасады, то там ёсць адказнасць, там кар'ера, так, чалавек сыходзіць, яго больш нікуды не бяруць на працу, калі гэта нейкая занядбаласць службовая, то яго могуць за гэта нават пасадзіць і арыштаваць. Ніхто, канешне ж, следства праводзіць не будзе. Ніхто да сённяшняга моманту не ведае, якім чынам быў запушчаны гэты бот. Ну, сам факт таго, што аператыўная інфармацыя, якая знаходзілася ў базе, не сціралася, і гэта асноўная праблема. А гэта ўжо ну канкрэтна да тых людзей, якія адказвалі за пытанне бяспекі. Я так разумею, што Матолька не быў уключаны непасрэдна ў працэс пабудавання гэтай сістэмы, ні кантроля. Ну, ён быў так агульны менеджер і публічная асоба. Ён не займаўся, напрыклад, ну, насамрэч вось гэтымі апрацоўкай дадзеных і захаваннем дадзеных. Ну, трэба, я лічу, правесці канкрэтнае ну, следства, хто адказваў за вось кантроль, за кіраванне службы бяспекі, калі нават, ну, праўда, што выдаваліся велізарныя грошы, ну, так. Калі гэта праўда, каля 200 тысяч. Ну, пісалі пра гэта так. Калі гэта так, і не гледзячы на такія фінансавыя ўлівы, то пытанне, а куды дзеліся грошы? І хто за гэта адказвае? Чаму неабходна гэта правесці такое хаця б следства і ведаць людзей адказных за вось такі правал, каб яны проста больш нідзе ні ў якой дзейнасці не былі дапушчаны. Ну, то бок фактычна гэта дыскрэдытацыя канкрэтных асобаў, якія адказваюць. Толькі вось гэтая публічная адказнасць, выключна маральная адказнасць на сённяшні дзень можа быць ну, нейкім такім умоўным пакараннем. Канешне, ёсць розныя фактары, яшчэ раз кажу, без канкрэтнай, гэта неправільна, проста зачыніцца, прабачце, мы ўсё зачыняем, і ніхто да канца не ведае, якім чынам такая сітуацыя здарылася. Чаму, калі чалавек з доступам адміна знаходзіўся ў Беларусі, чаму ён там знаходзіўся? Гэта ж, ну, скажем так, ключавое пытанне, што чалавек з такімі магчымасцямі, доступамі і разуменнем таго, што спецслужбы это лукашэнкаўскія, яны не лохі, прабачце за такое слово, яны эфектыўна змагаюцца з апазіцыяй, што паказалі і даказалі на працягу апошніх 5 год. І на жаль, ніякіх высноваў не было зроблена. Я б ввогуле вярнуўся яшчэ да 2020 году, калі невядома кім, невядома з якіх прычынаў быў абвешчаны ультыматум народны, які стаўся правальным для апазіцыі, для людзей, якія працавалі ў Беларусі. Шмат хто уключыўся ў гэты працэс. Ультыматум не быў забяспечаны не структурна, не інфармацыйна. Гэта быў абсалютны піар, які скончыўся катастрофай для беларускага актыву. І ніхто за гэта адказнасці не панёс. Я тады запытаю яшчэ ўсё ж такі пра доўгатэрміновыя наступствы закрыцця гэтага праекта. Вось як вам падаецца, як гэта адаб'ецца на тых людзях, якія, магчыма, верылі ў гэтую ідэю праекта, што можна неяк дапамагаць Украіне, але зараз вось паглядзелі, што з ЧКБ былі пытанні, зараз вось таксама з Гаюном, так можа і ввогуле не варта як бы ісці ў гэтым напрамку. І яшчэ пытанне таксама пра Украіну, таму што гэта быў важны праект, тым ліку, каб паказваць так публічна, што там беларусы супраць вайны, і вось каб Украіны і украінскія грамадзяне ведалі пра гэта. У нас былі чыгуначныя партызаны, таксама добраахвотнікі, і быў Гаюн. А вось Гаюна зараз няма, і гэта таксама такі удар па
такому іміджу публічнаму. Яшчэ быў план перамога і так, і перамога была, так. Тое, што адбылося з планам перамоги, гэта ўвогуле, я лічу, такая дыскрэдытацыя апазіцыі, якая павінна было б уже беларусаў нечаму навучыцца, бо ў бот плана перамога записывалася, па словах таго Шазарова, ягонага атачэння каля 200 000 чалавек. Гэта людзі, якія записываліся, яны не высылалі інфармацыю. Яны былі гатовы ўдзельнічаць у актыўным супраціве, не толькі дзяліцца інфармацыяй па словах таго Шазарова, менавіта гэтыя беларускія партызаны дзейнічалі дзякуючы інструкцыям з плану перамога. І такім чынам скончыць вось гэты праект велізарным скандалам, які дыскрэдытаваў не толькі там рэшткі байбола, а ввогуле апазіцыю, просто задаецца пытанне, хто мы як апазіцыя. Вось хто мы пасля такіх рэчаў, калі, разумееце, людзі, якія верылі ў гэта, аплочваюць гэтую сваю веру, сваёй свабодай і сваім жыццём. Беларускія партызаны, там параненыя, прастрэленыя калені, якія на дзесяткі гадоў зараз высланыя ў вязніцы, а людзі, якія на гэтым рабілі сваю палітычную кар'еру, яны ж нічым не адказалі. За вось такія абсалютна непрадуманыя і нават не авантурыстычныя, а злачынныя дзеянні ў дачыненні да, скажам так, лёсаў беларусаў. Што тычыцца праекта Гаюна, то гэта хутчэй быў такі інфармацыйны праект. Гэта тое, што зараз вельмі часта ўжываецца ў свеце інфармацыйных войнаў як белая выведка. Так? Просто людзі дзяліліся інфармацыяй, нечага такога надзвычайнага, чаго не маглі б, напрыклад, амерыканскія спутнікі атрымаць, ці украінская выведка пры дапамозе знову ЦРУ ці іншых структур Гаюн даставіць не мог. Ніякіх патаемных дакументаў, ніякіх там стратэгічных планаў. Магчыма, такія маглі быць выпадкі, я пра іх не ведаю. Так, яны маніторылі прасоўванне, але знову гэта хутчэй важна было для публічнай прасторы. Тых же вайскоўцаў, там базы, хтосьці рабіў здымкі. Гэта важна. Гэта, канешне, важна, бо гэта азначае і у сэнсе дэзінфармацыі, у сэнсе супрацьстаяння з сістэмай важна, бо гэта сведчанне таго, што на зямлі, у прасторы, у Беларусі ёсць вялікая колькасць людзей, якая не прымае гэтую сістэму, якая гатовая хаця б такім чынам адсочвання інфармацыі супрацьстаяць ёй. І, канешне ж, для сістэмы гэта была сур'ёзная пагроза, бо яна не ведала, з якой кішэні будзе сыпацца там пясок ці цячы вада, бо можа апынуцца так, што у структурах, сілавых структурах ёсць тыя людзі, якія інфармацыя дзеліцца, як гэта было з чорнай кнігі Беларусі, калі аператары мабільных сецяў дзеліліся дадзенымі сілавікоў. Гэта вельмі важна для супрацьстаяння сістэмы. Але з гэтага так ніхто і не скарыстаўся. І калі сетка, самае важнае у структурным супрацьстаянні з рэжымам, і не толькі з рэжымам Лукашенка, але з Пуцінам, гэта стварэнне сеткі. Сеткі, можна устойлівых структур. Уласна агентурнай сеткі. Так. Улады, рэжым Лукашенка, рэжым Пуціна стварае свае ўласныя сеткі, шпіёнаў, там, данасіцеля, агентаў уплыву, а апазіцыя, Захад павінна ствараць уласныя сеткі. Інфармацыйныя ці аперацыйныя, а ёсць людзі, якія гатовыя проста шчыра, без ніякіх грошаў, проста менавіта па ідэйных прыкметах дапамагаць апазіцыі, проста змагацца з сістэмай. І мы вось праз такія неадказныя дзеянні проста падрываем давер. Чым гэта можа абярнуцца для ўсіх нас? Гэта чарговы падрыў даверу да апазіцыйных структур, для такой актыўнасці, асабліва калі зараз пачнуцца нейкія масавыя затрыманні, калі пачнуцца масавыя працэсы, і людзі хутка таксама пачнуцца, і гэта нешта, ўжо нешта такога накшталт Гаюна, нават інфармацыйнага праекту стварыць будзе ўжо немагчыма.
Хаця ёсць яшчэ бок вы не верыце ў тое што магчыма яшчэ аднавіць працу гэтага проекта але пад іншым брэндам? Не, я думаю што гэта ўжо не ўдасца, бо Гаюн ствараўся на піку вось гэтага военнага руху так вось уварванне Расіі ва ўкраіну, уключанасць у гэты працэс беларусаў і Беларусь, і была патрэба на такія інфармацыйныя праекты. Быў патрэба і запыт на план перамогу, які можна было б, канешне, выкарыстаць ва ўмовах рэвалюцыйных зменаў у Беларусі. Зараз вось гэтыя рэсурсы, яны уласнымі рукамі, і пры дапамозе ў косках спецслужбаў знішчаны, то бок улады з аднаго боку і безадказнасць з іншага боку апазіцыйных структур паралізавала той неабходны рэсурс, які неабходны для перамен. У сваю чаргу рэсурсы сістэмы яны не закранутыя, яны фактычна стабілізаваліся, яны эфектыўна аператыўна працуюць, ствараюць рознага кшталту правакацыі, падрываюць аўтарытэт апазіцыі. Тое, што рабіла апазіцыя з 20 па 2022 год, фактычна ініцыятыва зараз пераключылася ў рукі службаў. Можна там прыгадаць той вядомы прыклад, калі на семінары па бяспецы 2 гады таму ці год з'яўляецца намеснік кіраўніка КДБ і кажа, што мы вас усіх схопім. І ўсё, гэта ўжо ж таксама інфармацыйны такі удар па ввогуле аўтарытэце апазіцыі, па вось гэтых асобных людзях, супольнасцях, і гэта будзе працягвацца. І на сённяшні дзень ніякай сістэмы супрадзеяння не створана і створана не будзе, бо калі гэта і трэба было ствараць, то гэта было трэба ствараць у 2020-2021 годзе, а зараз фактычна няма з каго гэта рабіць. Людзі, якія сышлі з сістэмы, тыя былыя сілавікі, якія яны адныя з першых, хто расчараваўся, паглядзеўшы, як працуе той жа байпол і той званочак сур'ёзны, на які павінна было б адрэагаваць дэмакратычная супольнасць і інфармацыйныя рэсурсы, гэта сыход талерчыка з байпола, калі ён паказаў усю тую кухню, як гэта сітуацыя развіваецца. Дарэчы, вы не ведаеце, дзе зараз талерчык знаходзіцца, чым ён займаецца? Я ведаю, чым ён займаецца, але не публічная думаю, што не буду пра гэта казаць. Это вось прыклады таго, калі людзі сумленныя, якія лічылі, што варта змагацца, сышлі, апанулася, што людзі ў анты-контрсістэмы па маральных сваіх якасцях нічым не адрозніваюцца ад тых, хто там кіруе краінай. Гэта праблема. І зараз, ось перш за ўсё, з боку расчараванасць вось гэты працэс. Чаму я кажу, першыя сышлі вось з гэтага кола апазіцыйнага людзі, якія мелі сур'ёзныя падыходы і сур'ёзныя погляды, якія былі гатовыя ствараць вось контрсістэмныя структуры, бо паглядзелі, што офіс это інфантыльная гульня людзей, якія ніколі не працавалі ў сістэме, якія не ведаюць, як павінна будавацца вось гэтая сістэмная структурная барацьба і супрацьстаянне. Яны прыходзілі з праектамі, яны праходзілі сур'ёзнымі праектамі, інфармацыйнымі пытанням бяспекі і проста бачылі, што гэта нікому не патрэбна. Зараз ужо людзей нават такога ўзроўню, такога кшталту, якія б маглі з велізарным досведам працы ў сістэме, там нават не бяру сахашчыка, каб яны прыйшлі і паслугі свае запрапанавалі апазіцыі. Ўжо такіх людзей не будзе, бо яны... Я вас перапыню, Павел, я просто нагадаю, што мы зараз з палітолагам Павлом Усавым абмяркоўваем сітуацыю, якая напаткала беларусаў з інфармацыйным праектам Гаюн, і будзем абмяркоўваць іншыя пытанні. Таму заклікаю людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, і не толькі ў Беларусі, усіх нашых гледачоў, калі для вас бяспечна, стаўце лайки, шэрце гэтае відэа
пішыце каментары, мы іх таксама будзем зачытваць, і калі вы знаходзіце за межамі Беларусі, таксама нам данатце. Усе неабходныя спасылкі ёсць у стрыме у апісанні стрыма, то бок все там знойдзеце. Я тады, Павел, перайду ўсё ж такі да іншага пытання, не менш важнай падзеі апошняга тыдня. Это вызваленне брэсцкай палітычнай актывісткі Паліны Шарэнды-Панасюк. Вось рэжым ужо 3 разы працягваў яе затрыманне, але яна нарэшце вызвалілася, то бок яе вызвалілі. На ваш погляд, чаму гэта адбылося? То бок у меня просто адчуванне, што рэжым мог у прынцыпе займацца гэтай фабрыкацыяй справаў вельмі доўга, і як бы яна Паліна все ж таки могла знаходзіцца ў турме. То бок, што ўсё-таки змянілася, чаму рэжым вырашыў яе выпусціць, як вам падаецца? Тут две прычыны, на маю думку. Першая прычына тое, што улады, там тыя рэпрэсіўныя органы былі ўпэўнены, што ў маральным сэнсе яны цалкам зламалі Паліну, што вымусілі на ёй усё, што яны хацелі, там падпісаць нейкія паперкі, нават у сэнсе практычным гэта не важна, это ў сэнсе сімвалічным для іх важна. Гэта ніяк там, конечно же, не адбіваецца і на лёсе Паліне, але гэта ў сэнсе вось гэтага маральнага супрацьстаяння сістэмы і апазіцыі, гэта заўсёды для сістэмы было прынцыпова паказаць, што вось мы можам з чалавека выцягнуць усё, што мы пажадаем. Выкарыстоўваючы абсалютна антыгуманныя спосабы вынішчэння маральнага ціску, псіхалагічнага, таму тут няма ніякіх абмежаванняў у сэнсе таго, што людзі, каб ратаваць сваё жыццё, могуць пісаць, падпісваць все, што заўгодна. Важна, каб выйсці з вязніцы. Гэта падстава для выжывання на сённяшні дзень. Другі момант гэта тое, што фактычна і перад выбарамі казалася пра тое, што улады будуць жадаць пайсці на нейкія ацяпленні адносінаў з захадам, нават не гучна казаць ацяпленне, а хутчэй на перазагрузку адносінаў, то бок вось гэтай кропкай важнай лёсавызначальнай для Лукашэнка ў псіхалагічным сэнсе, у палітычным былі выбары. Ён іх правёў на яго разуменне паспяхова, і для сістэмы ніякіх праблем гэта не выклікала. То бок гэта таксама сведчанне таго, што ўсе пагрозы унутраныя палітычныя, знешнія палітычныя, якія ідуць ад апазіцыі, яны не ствараюць сур'ёзнага выкліку. І канферэнцыя, якую Лукашенко там праводзіў некалькі гадзін, паказала, наколькі ён у такой эйфарыі знаходзіцца. І, значыць, адчуваючы сябе спакойна, ён вырашыць і вырашыў распачаць нейкую новую этап гульні з захадам. І, канешне, у пытанні гэтай гульні палітычныя вязні з'яўляюцца важнай картай гандлю. І каб працягваць узмацняць гэтыя сігналы, якія высылаюцца на захад, ён выпусціў нейкую там грамадзянку Злучаных Штатаў Амерыкі, якіх падарунак для Трампа, вось выпусціў яшчэ групу палітычных вязняў, і апошні такая гучная, канешне, крок гэта тое, што была выпушчана Паліна, якая была такім важным сімвалам супрацьстаяння, такім ідэйным чалавекам, які ўсё жыццё, можна так сказаць, сваё свядомае стаяла на пазіцыях нацыянальнага адраджэння, супрацьстаяння сістэме, такая загартаваная беларуская патрыётка. І вось гэта быў такі таксама паказчык таго, што мы гатовы выпускаць ужо не проста людзей, якія пацярпелі там за лайкі ці проста за ўдзел, а ўжо такіх важных фігур, як Паліна, магчыма, Павел Свірынец, гэта было б таксама наступным крокам, Дашкевіч, Ганна Андрэева і, магчыма, нават Пачобут. Але, канешне, Лукашенко павінен
таксама атрымаць нейкія сігналы з таго боку, каб гэты гандаль нейкім чынам перарос у такі сталы сістэмны працэс. І вось гэты практычны сэнс таго, што наступныя месяцы, магчыма, год можа адбыцца перабудаванне адносінаў з Захадам. Як гэта заўсёды было, думаю, што з гэтым звязаны вось такі крок вызвалення. У меня ёсць таксама пра гэта пытанне, трошкі пазней да яго звернемся. Я б хацеў працягнуць вось адносна прэс-канферэнцыя, якую дала Паліна у Вільні, там днямі яна адбылася, калі не памыляюся, ва ўторак яна была, панядзелак была, дзе яна заявіла пра неабходнасць узмацнення ціску на рэжым і адмову перамоў з ім. Гэта пазіцыя ўсё ж такі канфліктуе з пазіцыяй руху «Вольная Беларусь», вось які вы таксама прадстаўляеце. І Зянон Пазняк у апошнім часам выступаў з адваротнымі прапановамі, неабходнасцю пачынаць перамовы з Лукашэнкам, адмяняючы санкцыі, пачынаючы торг палітвязнямі. Як вы ацэньваеце гэтую пазіцыю былой палізняволенай? Што вы думаеце на гэты конт? То бок, ці трэба зараз прытрымлівацца такой даволі жорсткай пазіцыі, ці вось патрэбна больш, яна павінна быць больш мяккай? Добра, па-першае, папраўлюся, Каця Андрэева, не Ганна Андрэева. Так што прабачце. Што тычыцца пазіцыі Паліны адносна там працягвання ціску санкцыйнага і пазіцыі «Вольнай Беларусі» Зянона Станіславіча, я б не уздымаў гэтае пытанне ў сэнсе нейкай канфрантацыі і супярэчнасцяў. Ёсць шмат палітычных вязняў, якія, магчыма, не маюць такого гучнага прозвішча, якія ўсё ж такі выступаюць, сыходзячы з уласнай пазіцыі, з уласнага досведу, за тое, што людзей трэба выцягваць любым коштам. Тое, што перажыла Паліна, як ставіліся да яе, гэта цяжка апісаць і, безумоўна, перажыць, не пажадаць нікому. Тым не менш, ёсць яшчэ застаецца тысяча людзей у вельмі жудасных умовах, якія ўтрымліваюцца Беларусі, у вязніцах, у жудасных умовах. І мы разумеем, што не санкцыі сталіся прычынай, лагічна нават, як бы там хтосьці не спрабаваў спекуляваць, не санкцыі сталіся прычынай вызвалення Паліны. Так, і а менавіта спроба гуляць паміж рэжымам і Захадам, спроба вось прадаць нейкія там свае актывы на Захад. Канешне, можна стаць у позу і сказаць, што ніякіх мы не будзем весці, хаця Захад на сённяшні дзень на такіх жа пазіцыях і стаіць, не трэба весці ніякіх перамоваў. Давайте яшчэ 5 год пачакаем. Захад можа пачакаць, Лукашенко пачакае 5 год. Сістэма пратрывае 5 год. Людзі ў вязніцах пратрываюць яны 5 год. Так, это такое складанае пытанне. Гэта не складанае. У кожнага чалавека свой лёс, і мы не маем права вырашаць з пазіцыі ўласнага досведу лёс тых людзей, якія знаходзяцца ў вязніцах. У ідэалагічным, маральным сэнсе, магчыма, так. Вось гэты такі падыход прынцыповы, ніякіх размоваў з рэжымам, ён, магчыма, і правільны, але ёсць рэальнае жыццё. Я не думаю, што людзі, якія выйшлі на вуліцу ў 2020 годзе, падпісваліся пад тым, каб правесці палову свайго жыцця ў вязніцах. Я вось читаю зараз каментары, якія у нас ідуць пад трансляцыяй. Тут вось кажуць вам, што вы, Павел, дарма хаваеце беларускія там сілы. Штосьці тут яшчэ пішуць, пытаюцца у вас, што вы думаеце наконт там спадар Пятрухін, актывіст, была навіна пра тое, што ён абвінавачваў, ён прымушаў як бы сяброў па
каардынацыйнай радзе звярнуць увагу на Машэнскага, прадпрымальніка з Брэста, уладальніка Санта-Брэмар. А вы вось што самі думаеце, ці варта пераследаваць бізнес, які, калі няма дакладных доказаў адносна таго, што ён завязан з рэжымам? Відавочна, што нейкія сувязі дакладна ёсць, гэта проста немагчыма у той сістэме, якую адбудаваў Лукашенко, але ўсё ж такі, ці варта пераследаваць такім чынам? Тут, каб не ўзнікала нейкага такога ўражання адносна адмены санкцый, я абсалютны прыхільнік таго, каб санкцыі ў дачыненні да чыноўнікаў, у дачыненні да так званых сілавых карных структураў уводзіліся пажыццёва і уводзіліся таксама ў дачыненні да сем'яў тых людзей, якія займаюць пасады у структурах адміністрацыі Лукашенка, і яны ніколі не адмяняліся. Я на гэтых пазіцыях стаяў заўсёды, і, напрыклад, для мяне было абсалютным здзіўленнем і недапушчаннем, хаця не было здзіўленнем, але недапушчальным было, калі ў 14-15 годзе у адзін дзень былі знятыя санкцыі супраць 300 чыноўнікаў лукашэнкаўскіх, якія ўдзельнічалі ў рэпрэсіях, суддзі, пракуроры і ў фальсіфікацыі выбараў. Вось тады вось іх проста ездзіце куды захочаце, тады Ярмошына, як вы памятаеце, ў Парыж ці ў Вену паехала. Гэтыя рэчы недапушчальны. У тым ліку і да бізнесоўцаў буйных, якія пабудавалі свой бізнес на крымінальных сувязях з рэжымам Лукашенко. У Беларусі ёсць прадпрымальнікі, якія рабілі ўсё сумленна, іх бізнес разбураўся і знішчаўся. Таксама варта ўзгадаць Певціева, які быў унесены ў чорны спіс, і, як мы ведаем, хацеў скарыстацца з дапамогай дэмакратычных аналітыкаў, экспертаў, і нават былі плёткі пра тое, што ён прапанаваў 1 мільён еўра, каб зняць супраць яго санкцыі ў еўрапейскім звязі, і нават былі такія ініцыятывы, гэта я ведаю дакладна. У гэтых ініцыятывах браў удзел вядомы ў косках беларускі Інстытут стратэгічных даследаванняў БІС, не БІС, які зараз у адміністрацыі, незалежны, які намагаўся прасоўваць гэтую ідэю зняцця санкцый з лукашэнкаўскіх алігархаў. Што тычыцца алігархаў, так званых лукашэнкаўскіх, што тычыцца чыноўнікаў, так, гэта павінен быць неад'емны пакет санкцый, які абмяжоўваюць магчымасці іх камфортнага жыцця. Што тычыцца прадпрыемстваў, якія з'яўляюцца дзяржавабудаўнічымі, ад якіх залежыць нацыянальная бяспека, нацыянальная стабільнасць у перыяд трансфармацыі, тут, я думаю, павінен быць гнуткі падыход. Узважлівы падыход, збалансаваны, і тут я думаю, што гандаль мае месца быць, калі канкрэтна будуць вызвалены дзесяткі, сотні людзей, можна змягчыць санкцыі ў дачыненні да нейкіх канкрэтных адзінкавых прадпрыемстваў. Не тым, што вось хоп, адключыць пакет санкцый. Гэта так не павінна працаваць, і пра гэта ніхто не кажа. А павінен быць такі паступовы працэс злагоджвання, перамоваў, хаця б нават там распачаць гэты працэс стварэння кансультатыўнай групы па гуманітарных пытаннях. Вось хаця б з гэтага пачаць. Наступнае, што тут ёсць агульнапрактычны падыход у дачыненні да Беларусі. Вось гэты тотальны ціск санкцыйны, канешне, ён прывёў да ізаляцыі Беларусі, да пераарыентацыі яе на Расію. Нават на мінулым тыдні з Паўлам размаўлялі. Прадпрыемствы, якія працуюць на расійскі ВПК, яны даволі добра сабе адчуваюць, зарабляюць. Абыходзяць санкцыі. Так давайте займіцеся кропкавымі вылічэннямі. Пры гэтым схемы даволі добра распрацаваны абыходаў санкцыі на самім Захадзе. Сам жа Захад у гэтым працэсе ўдзельнічаць. Так не адна справа — гэта інтарэсы рэжыма,
это ягоны алігархат, ягоныя групы інтарэсаў, а іншая справа інтарэсы Беларусі. Іх тут трэба разводзіць, а ніхто з апазіцыйных структур, якія маюць доступ да заходніх структур, гэтага не разводзяць. Ну так. Яны кажуць, мы вводзім санкцыі супраць рэжыму ўжо колькі разоў, гэта ж спекуляцыя, гэта ж неправда. Ну што, Лукашенко у Літву ездзіць на машыне ўласнай. Ну так. Ці ў Польшчу ездзіць, і ён там у чэргах стаіць па візы і на мяжы па 50 гадзін. Уже і вайна просто ідзе. Канешне, ідзе вайна. Так а хто для нас беларусы? Яны саюзнікі Расіі? Давайце тады акрэслімся. Беларусы гэта саюзнікі Расіі ці ўсё ж такі саюзнікі украінцаў? Ну калі яны саюзнікі украінцаў і захаду, ну так стварыце умовы, пры якіх гэтае пачуццё, што яны антырасійскія, узмацнялася, а не тое, што іх успрымаюць як рускіх і ставяцца да іх як рускіх. Так дзе ж тады вынік дзейнасці, вось кажуць, не хавайце апазіцыю, дзе вынік у ўзмацненні сувязяў беларусаў Беларусі з захадам? Вось гэта стратэгічнае пытанне, стратэгічнае. Калі мы кажам пра вайну, вось калі вы ўзнялі на гэтае пытанне, практычная вайна, на чым яна на сённяшні дзень базуецца вайна? Вайна базуецца на тым, каб адарваць Беларусь, калі мы з пункту гледжання стратэгічных і тактычных мэтаў, гэта ўзмоцніць антырасійскія настроі ў Беларусі. Узмоцніць іх. Як іх можна ўзмоцніць? Толькі прывязваючы Беларусь да захаду. Хто гэтым займаецца сёння? Ніхто. Візы ўвялі, інфармацыйныя рэсурсы абмежавалі, Белсат на роўным месцы знішчылі. Гэта што? Гэта якая? Гэта вайна. Ідзе вайна, знішчаюць Белсат. Ну так, это мне таксама гэта дзіўна, чаму так не трэба губазік з гаюном. Дастаткова карысных ідыётаў, і пры гэтым офіс бярэ ў гэтым непасрэдны ўдзел, і ніхто не задаецца пытаннем. Так скажыце, калі ласка, што ж вы там рабілі? Пра што вы размаўлялі з польскім кіраўніцтвам, што Белсат стаўся ў такой сітуацыі? Якая ваша роль? То бок, альбо вы дапамаглі знішчыць Белсат, то тады пытанне, на каго вы працуеце. І наступнае, тэрыторыя. Якая важная задача на сённяшні дзень? Каб не дапусціць, каб Беларусь была далей уцягнута ў вайну, каб не дапусціць размяшчэнне войскаў расійскіх, каб не дапусціць размяшчэнне ядзернай зброі, ўсё гэта зроблена ўжо. Чаму? Чаму ніхто не намагаўся нейкім чынам гэтаму супрацьстаяць? Ну, зразумела, што уплывы Расіі ў Беларусі велізарныя, просто фундаментальна. Ну, але просто так аддаваць усю тэрыторыю Расіі без адзінага стрэла. Расія захапіла Беларусь без адзінага стрэла. Ну, калі не лічыць забойствы беларусаў у 2020 годзе. У рэальнасці без адзінага стрэла 10-мільённая краіна трапіла ў абдымкі Расіі. Тэрыторыя сотні тысяч квадратных кіламетраў, гэта сярэднееўрапейская дзяржава, трапіла ў рукі Расіі, яна размясціла зброю, яна размясціла свой вайсковы кантынгент. Вось давайте разважаць, а тут яшчэ прапануюць яшчэ далей давіць, каб яшчэ беларусы былі больш прарасійскімі, каб не было інфармацыйных рэсурсаў. Ну, так тады я не разумею ввогуле, што мы тут робім. Добра, а давайте тады перайдзем да іншага пытання. Вось тут да таго, што апошнім часам выступаў Лукашенко, і што заяўляў. Ось 10 лютага Лукашенко прапанаваў, дарэчы, стварыць у краіне цэнтры прыцягнення для ўсіх рэлігійных канфесій. Можа, вы гэта бачылі. Ён заявіў, што гэта тэма, якая апошнім часам яго хвалюе, якую ён жыве. Але пры гэтым все добра разумеюць, што якое стаўленне рэжыма да іншых канфесій, калі яны гэта не праваслаўная царква, там маскоўскага патрыархату, там да пратэстантаў, да каталікоў, што зачыняюцца там і чырвоны касцёл, і іншыя, і там дасылаюць у тым ліку ксяндзоў служыць у войска. Навошта, як вам падаецца, Лукашенко гэтая навошта ён пачаў гэтую размову? То бок ён хоча зноў жа стварыць вось такія умовы для яшчэ большага кантролю канфесій, ці гэта просто такое разважанне у пустэчу? Ну, ён, канешне, хоча дадатковай легітымізацыі. Ён хоча падкрэсліць, што у Беларусі ёсць міжканфесійная стабільнасць і згода з аднаго боку, так, што на ўсе канфесіі, там, пратэстанты, католікі, мусульмане,
падтрымліваюць існуючую сістэму, што ён не дапусціў да канфрантацыі, і нават праваслаўная царква, ось яна тут мае асобы статус, бо толькі праваслаўная царква падпісала канкардат з дзяржавай, што яна мае права там уваходзіць у дзяржаўныя структуры і праводзіць сваю палітыку. Магчыма, ён не можа не разумець, што менавіта праваслаўная царква з'яўляецца асноўным правадніком расійскага свету, і магчыма, ён нейкім чынам намагаецца стварыць раўнавагу. Гэта ўсё, канешне, цяжка прасачыць, наколькі практычныя ягоныя крокі ў дачыненні да вось такога міжканфесійнага дыялогу. Перш за ўсё, гэта, канешне, атрымаць для сябе практычную падтрымку і для ўзмацнення ідэалагічнай стабільнасці рэжыму. Нездарма падчас ягонай канферэнцыі былі прысутныя ўсі, там прадстаўнікі канфесій, не ведаю, ці былі прысутныя пратэстанты, але каталікі, як другая моцная і ўплывовая канфесія, яна прысутна. І пры гэтым з Ватыканам на працягу ўсіх 5 год захоўваліся кантакты. І нунцый прыязджаў, быў у Беларусі, выгандлёўвалі палітычных вязняў, хаця пытанне з чырвоным касцёлам, пытанне з кардыналам Свёнткам, яно было такім напружаным сістэмы. Магчыма, мне цяжка сказаць, ці спыняцца ўлады ў працэсе канфіскацыі чырвонага католікі, неважна дзе, ці на ўсходзе Беларусі, ці на захадзе Беларусі, заўсёды былі антырэжымныя, антымаскоўскія, антырасійскія. Таму каталіцкі касцёл, ён заўсёды для расійскай імперыі, для савецкай імперыі, ён заўсёды быў выклікам, і заўсёды пры расійскай імперыі, пры саветах з касцёлам змагаліся не так, як змагаліся з праваслаўнай царквой, якая нават у савецкія часы вельмі эфектыўна абслугоўвала інтарэсы Крамля, і ўсім вядома, што ўсе патрыархі былі на службе ў камітэце дзяржаўнай бяспекі. Таму тут да праваслаўнай царквы тут іншае стаўленне было. Так, дзякуй. Мы можам перайсці таксама да новага пытання, якое ў нас вынесена на вокладку. Гэта размова пра чарговае паседжанне ўсебеларускага народнага сходу, якое пройдзе ў красавіку. Увогуле тут трэба зазначыць, што першапачаткова меркавалася, што УНС будзе выкарыстаны як орган для транзіту ўлады, але Лукашенко ўсё ж такі працягнуў правіць, і УНС ўсё ж такі не быў выкарыстаны, але пры гэтым ён зараз яго разглядае як такі гарант суверэнітэту. Вот сёння дакладна чытаў той, што пісалі ў Полю Першым наконт новага вось гэтага паседжання. Як вам падаецца, у гэтай структуры, якую збудаваў Лукашенко, гэты УНС сапраўды патрэбен, ён будзе працаваць, ці гэта ўсё ж такі ўжо той орган, які проста як на шашачкі на таксі, яны проста прыгожыя, але ніякай ролі ўжо граць не будуць. У аўтарытарных сістэмах працуе толькі тыя інстытуты, у якіх засяроджаны інструменты рэальнай улады. На сённяшні момант гэта сам Лукашенко, ягонае атачэнне, адміністрацыя, КДБ, МУС і вось гэтыя асобныя міністэрствы. Нават парламент, па сутнасці, ён не мае ніякага значэння. Толькі там зацверджвае тое, што... І паддаківаць можа. Таму тут як і канстытуцыйны суд, як і судовая сістэма, як такая. Канешне, яна выконвае там свае функцыі пэўныя, але у кантэксце асобнай улады галіны падтрымкі канстытуцыйных правоў, як і канстытуцыя, як вось гэты дакумент, яна на сённяшні дзень не патрэбна. У нас вось такая манархічны ўклад стварыўся, дзе адна асоба вырашае і ўплывае на ўсе галіны ўлады, а канстытуцыя, законы патрэбны толькі для грамадзянаў. І каб яны верылі ў тое, што яны на нешта ўплываюць. Так і з усебеларускім народным сходам, так, безумоўна, ён быў уведзены ў канстытуцыю як механізм дадатковы
на які б Лукашенко мог бы скарыстаць, калі б расейцы працягвалі ціснуць і вымагаць ад яго сыходу. Ён тады пайшоў бы ў прэзідыум. Нават да сённяшняга моманту мы не маем дакумента, які б рэгламентаваў дзейнасць прэзідыума УНС, хаця УНС з'яўляецца вярхоўным органам, ён над органам дзяржаўным, а прэзідыум гэта па сутнасці вось ледзь не першы ўрад. Ну так. А што ён, якія ягоныя функцыі, якія ягоныя паўнамоцтвы, як за што ён адказвае, няма такога дакументу, хаця ён ужо павінен быў быць, бо год ужо прайшоў. На яго ўся ж няма, нават не ўнесена ў Канстытуцыю, бо па сутнасці ў Канстытуцыю, калі мы возьмем Канстытуцыю Савецкага Саюза, там пра палітбюро камуністычнай партыі нічога няма, там напісана толькі ў Канстытуцыі, што камуністычная партыя гэта ум, чесць і совесть, умоўна, там мінус ум, чесць і совесть, это кіроўны орган, як і ў Канстытуцыі Кітая. І што вось, а тым не менш распісаны ўсе функцыі ўсіх органаў, там рады міністраў, рады дэпутатаў усеагульныя, там падзелены на нацыянальныя палата, там агульная палата і гэтак далей. Усё было прапісана. Тут ёсць узгадкі адносна толькі выключна функцыяў УНС, але няма ніякіх канкрэтных дэфініцыі, характарыстык таго, чым ёсць прэзідыум, хаця гэта па сутнасці экзекутыўны важны орган выканаўчы. Яго няма. Таму, канешне, яны стварылі, пасадзілі кветачку на зямлі, трэба яе падліваць. Вось каб утрымліваць імітацыю таго, што нейкія квазідэмакратычныя працэсы ідуць, што ёсць нейкія суперпрадстаўнічыя дэмакратычныя органы, ну, трэба праводзіць нейкія паседжанні, збірацца. То бок гэта хутчэй такая рытуальная гісторыя, гэта рытуальная. Ну, яшчэ раз кажу, пакуль вось не пабачым нават гэтага дакументу адносна прэзідыума УНС. Таму думаю, што у перспектыве з яго Лукашенко можа скарыстацца, бо дзейнасць усебеларускага схода гэта 5 год, калі я не памыляюся, так? І наступныя выбары павінны адбыцца перад наступнымі выбарамі, квазівыбарамі прэзідэнта, і вось уже тады Лукашенко будзе задумвацца, бо гэта ягоны другі тэрмін па новай канстытуцыі. Думаю, што вось да 30-й год ён паспрабуе нейкім чынам фізычна пратрымацца да 35-го году, і каб запусціць дадатковыя механізмы транзіту, але транзіту ў межах сваёй сям'і, свайго там клану. І хто там будзе, ці Віктор, ці Мікалай, ну, думаю, ўжо Мікалай дарасце, яму будзе колькі там 20 з нечым год, у 30-м, ну, але ён ужо можа быць уведзены ў нейкую палітычную прастору, там, увайсці ў прэзідыум УНС, там, стаць дэлегатам, то бок яго пачнуць абкатваць. Наколькі ён да гэтага псіхалагічна будзе прыгатаваны? Іншае пытанне, але у Лукашенка на гэта, ён на гэта зарыентаваны. Ці атрымаецца, гэта ўжо іншы. Я хацеў бы вярнуцца яшчэ да пытання той, што мы абмяркоўвалі наконт палітвязняў. Вось сёння з'явіліся чуткі, што хутчэй за ўсё Юрася Зянковіча ўжо вызвалілі за кратаў. І гэта значыць, што ЗША фактычна урад Трампа вядзе нейкія перамовы не толькі з Пуціним, але і, напэўна, з Лукашэнкам. Таксама трэба ўзгадаць, на мінулым тыдні выступаў Васкрасенскі ў эфіры «Азаронка», дзе ён распавядаў, што яны вядуць перамовы. То бок, ну, калі ёсць дым, напэўна, ёсць і вагонь. Ці сапраўды, як вам падаецца, гэты торг зараз адбываецца, ці гэта ўсё ж такі пыл у вочы? І калі гэты торг ідзе, ці змогуць Трамп з Лукашэнкам, ці Трамп з Пуціным і Лукашэнкам пра нешта дамовіцца? Ну, што тычыцца такіх выказванняў Васкрасенскага, я б асабліва вагу да гэтага б не даваў, бо сумняюся, што калі вядуцца перамовы, ён мае нейкі там доступ ці інфармацыю. Гэта хутчэй спробы паказаць, што, не гледзячы там на апазіцыйныя высілкі, захаваць
падыходы санкцыйныя, гэта ўжо не працуе. Ну і, канешне, шмат такія крокі, якія зараз адбываюцца, яны ідуць на карысць сістэме. Адносна Зянковіча, гэты працэс быў запушчаны заранёў. Яшчэ да выбараў у ЗША, да вынікаў, да інаўгурацыі былі чуткі пра тое, што як падарунак для Трампа будзе выпушчаны шэраг. Можа, яшчэ выпусцяць і журналістаў Радыё Свабоды? Так, і журналістаў Радыё Свабоды. Нездарма былі запісаны фільмы адмысловыя, іх падрыхтавалі, псіхалагічна зразумела апрацавалі. І такім чынам, як залог для задзел для пачатку перамоваў. Канешне, адміністрацыя Трампа можа пайсці на гэтыя перамовы. Што яны ўзамен запрапануюць? Нават некалькі візітаў прадстаўнікоў адміністрацыі Трампа, як ёсць візіт зараз у Расію, для Лукашенка гэта мела б важнае ідэалагічнае значэнне. Вельмі шмат рэчаў ён робіць выключна з псіхалагічнага ці ідэалагічнага падыходу, нават не з практычнага. Сам факт прыезду і умоўнага прызнання, што з ім размаўляюць, ён можа саслужыць, стаць гэтым трыгерам для далейшага вызвалення палітычных вязняў. Проста ён ужо у вачах змяняецца Захаду. Захад разумее, што няма з кім рэальна весці перамовы. Можна, канешне, там апазіцыю запрашаць, вазіць на канферэнцыі, але рэальная ўлада ў руках Лукашенка, і з ім трэба дамаўляцца. Такі падыход заўсёды дамінаваў. На Захадзе нават там і 10 год, і 15, і 20 год пасля такога кароткага перыяду крызісу распачыналіся перамовы, і менавіта па прычыне таго, што Захад тлумачыў, што апазіцыя нічога зрабіць не можа, рэальная ўлада у Лукашенка, трэба з ім дамаўляцца. Такі сам падыход будзе выкарыстаны зараз, і тут ужо апазіцыя трэба зразумець, ці яна да апошняга будзе стаяць на пазіцыях давіць Лукашенка, а потым, калі зменіцца кан'юнктура, зноwu будзе ў разбітага карыта, бо страціць ідэалагічную ініцыятыву. Альбо спрабаваць зараз як мага хутчэй пралічыць гэтую магчымасць і прапанаваць нейкі гнуткі падыход дзеля таго, каб ратаваць людзей. Я тады яшчэ запытаюся у вас, у меня было два пытання, я іх скампаную ў адзін, тому што час ужо застаецца нешмат до конца стрыма. Наконт вайсковага пытання, таму што на мінулым тыдні Владимир Зеленскі казаў, што летам ці восенню 25-го года, то бок хутка вельмі, Расія будзе спрабаваць непасрэдна ўцягнуць Беларусь у вайну. Хутчэй за ўсё, ён мае на ўвазе гэтыя вучэнні, якія адбудуцца на тэрыторыі Беларусі з удзелам Расіі. І таксама дацкая разведка паведаміла пра магчымыя сцэнарыі на выпадак заморозкі вайны ва ўкраіне. Яшчэ сёлета Расія можа напасці на адну з суседніх краін, менавіта ў гэтым годзе, і праз 2 гады можа рушыць услед рэгіянальная вайна на Балтыцы. Як вам падаецца, наколькі гэта ўвогуле магчыма, з улікам таго, што як бы у Расіі зараз ёсць рэсурсы там фінансавыя, ёсць рэсурсы людскія, але з тэхнікай ёсць пытанне. Але пры гэтым ёсць Кітай як такі бок у падтрымку Пуціна, і Паўночная Карэя. Наколькі такія, тое, што кажа, напрыклад, Зеленскі, і тое, што кажа выведка дацкая, наколькі магчыма ў гэтым замесе удзел Беларусі непасрэдны, про які ўжо кажуць уже 3-й год. Прынамсі, пакуль ідзе поўнамаштабнае ўторгненне. У нашай рэчаіснасці, у нашым свеце ўсё магчыма. І вайна ва ўкраіне гэта паказала і даказала яшчэ раз, што ўсе ліберальныя ілюзіі, утапічныя ілюзіі адносна таго, што мы ўжо скончылі з войнамі, што будзем жыць у лепшым свеце, просто былі знішчаны з пачаткам другой вайны, бо першая вайна, па сутнасці першая вайна паказала, што агрэсія Расіі будзе працягвацца ў тым ці іншым выглядзе. Канешне, ніхто не мог спадзявацца, што яна будзе такой крывавай і поўнамаштабнай.
тым не менш трэці год ідзе вайна. Так. І якія далейшыя сцэнарыі Расіі з яе рэсурсамі, насамрэч рэсурсы яе не абмежаваныя, калі яна не можа прадукаваць танкі, яна іх можа купіць, і яна не лічыцца са стратамі. У 1939 годзе, пасля таго, як адбыліся чысткі ў савецкім войскі, быў вынішчаны ўвесь патэнцыял генеральскі, там, вышэйшага кіраўніцтва, гэта не перашкодзіла Савецкаму Саюзу падпісаць пакт Молатава-Ріббентропа і адхапіць велізарны кавалак усходняй Европы. У 40-м годзе не перашкодзіла распачаць вайну з Фінляндіяй халодную, на якой яна страціла ледзь не 300 000 чалавек, тым не менш свае тэрытарыяльныя задачы і амбіцыі Савецкі Саюз выканаў. Яны ўсё, што патрабавалі ад Фінляндыі, яны дасягнулі. Канешне, другая сусветная вайна, вайна з Гітлерам показала, наколькі савецкая вайсковая машына адсталая, і без падтрымкі саюзнікаў наўрад ці яна б в гэтую вайну выцягнула, не кажу ўжо пра тое, што калі б яна яе выйграла. І рэсурсаў уступіць у вайну супраць НАТО, як агульнага блоку, як захаду, Расіі няма. Ну, гэта, канешне, это ядзерная вайна, і гэта канец усяму свету. І тым больш, што, канешне, і Кітай гэтага не дапусціць. Наколькі тут ключовым з'яўляецца два такіх моманта. Першае, чаго будуць датычыць мірныя перамовы адносна Украіны, бо там не толькі будзе на пытанні дзённым стаяць Украіна, яе бяспека. Хутчэй за ўсё будзе стаяць прысутнасць НАТО. Пытанне вялікае, ці згодзіцца, напрыклад, Трамп на тое, каб, ну, ён скажа, ну, НАТО, разбірайцеся самі, мы выходзім з НАТО і не будзем ужо НАТО падтрымліваць. НАТО як такое перастане існаваць, бо НАТО існуе на плячах ЗША і узнікала на плячах ЗША і Великай Брытаніі. Зараз Великая Брытанія не можа несці такі велізарны цяжар, і ніякая іншая краіна захаду. То бок пытанне функцыянальнасці існавання НАТО будзе стаяць важным. Трэцяе, гэта пытанне ультыматума, які высунула Расія ў лістападзе 2021 году, вяртанне НАТО на межы да 96-го, то бок яны там патрабавалі, каб не было і Балгарыі, каб у Балты. Калі, ну, я цяжка паверыць у тое, што ЗША згадзілася на такія ультыматумы. Ну, але калі дапусціць, што прысутнасць НАТО пачынае змяншацца ў рэгіёне, у краінах Балтыі, то тут відавочна, што Расія атрымоўвае карт-бланш да далейшага прасоўвання. Ну, якія пытанні бяспекі будуць? Ці знову вернецца Расія ў G7, стане G7, стане G8? Ці вернецца на стол перамоваў, ну, прысутнасць бяспекі Расіі, там той же Калінінград, калідор, каб быў створаны непасрэдны, правозы тавараў там па Балтыйскаму мору і гэтак далей. То бок, я не думаю, што гэтыя перамовы з Расіяй, якія намагаюцца знову кулуарна ў абыход нейкіх там публічных каналаў, у абыход размоў з партнёрамі еўрапейскімі, а вось размова такая схаваная, яна небяспечная тым, што там можа стаяць вельмі шмат пытанняў, якія датычаць бяспекі Еўропы як такой. І Еўропа ў гэтым кантэксце, ну, не мае свайго голасу. Яна, ну, вось маўчыць, яна разгубленая, не ведае, ну, бо Еўропы як такой адзінай няма. Моцных краін няма. У Парыжы праводзіцца канферэнцыя, мне гэта, канешне, вось вельмі не тое, што здзіўляе, нават там раздражняе. Яны кажуць пра штучныя тэхналогіі, калі ідзе вайна ў Еўропе, калі больш за 5 мільёнаў бежанцаў з Украіны, яны размаўляюць пра тое, якое там будзе будучыня, як абмежаваць, чым абмежаваць. Да вы разбярыцеся вы з Расіяй на пачатку. Стварыце вы нейкую адзіную сістэму бяспекі еўрапейскую. Займіцеся пытаннем войск, у вас няма войска.
У вас няма развітага ВПК, які б мог бы паўстрымаць Расею. Дайце Украіне магчымасць бомбіць Расею, там таўрусы, дазвол на тое, каб нішчыць расійскія. Вось гэтым вы займаецеся. А не разважайце пра што там, як будзе там развівацца штучная інтэлігенцыя, можа будучыні не будзе. І вось калі на фоне вайны вядуцца не канферэнцыі, не праводзяцца адносна пытанню будучай сістэмы бяспекі, ці як, напрыклад, калі насамрэч крытычныя будуць адносіны паміж ЗША і Европы, як забяспечыць Европу ад далейшай агрэсіі Расіі. Вось пра гэта няма ніякіх размоў. Дзякуй. Тады, напрыканцы задам пытанне таксама ад гледачоў, трохі тое, што ішло не па плане, але ўсё цікавяцца людзі. Там адносна ўсё ж такі вашай крытычнай пазіцыі да дэмакратычных сілаў, ці маглі б вы, напрыклад, іх за нешта пахваліць? Ці ёсць іх за нешта пахваліць, вось менавіта праз, калі казаць, вось сходзячы з вашага досведу? Давайте так, няма дэмакратычных сілаў. Трэба перастаць, перш за ўсё, ўжываць гэтае слово дэмакратычныя сілы. Калі б былі дэмакратычныя сілы, гэта была б нейкая аб'яднаная, моцная, уплывовая структура, якая пагражала бяспецы сістэме і была б гатовая змагацца за уладу. Бо што такое дэмакратычная сіла? Пол Каліноўскага гэта дэмакратычныя сілы. Умоўна Цыпкала і ягоная група лічыць сябе дэмакратычнымі прадстаўнікамі дэмакратычнай апозіцыі. Калі казаць пра офіс ці структуры да яго набліжаных, каардынацыйная рада. Вось тады трэба больш дакладна, бо мая крытыка датычыць выключна дзейнасці офіса, кабінета і каардынацыйнай рады. То бок, ці можна іх за нешта пахваліць? У палітыцы, як мне падаецца, няма такіх такого ўжывання пахваліць. Просто можна пахваліць за тое, што яны ёсць, так, але трэба казаць пра нейкія сур'ёзныя вынікі. Не займацца ілюзіямі. Гэта небяспечна, і гэта паказалі 5 год дзейнасці. Вось мы хвалілі, бескрытычна ставіліся да дзейнасці офіса, вось гэта ж нешта новае. Што мы маем у выніку? У выніку мы сёння абмяркоўваем пра пытанне таго, як колькі людзей пацярпела ад таго, што быў узломаны гаюн. Так. Давайце рэальна глядзець на рэчы. Калі ёсць рэальныя дасягненні у пытаннях развіцця структуру. Яны некаторыя ёсць тое, што працуюць механізмы, якія дапамагаюць выцягваць людзей з Беларусі, калі ёсць патрэба. Наколькі яны глыбако эфектыўны, гэта іншае пытанне, бо ёсць таксама шмат крытычных выказванняў адноснай дзейнасці байпол, байсол, байхелп з тымі ж самымі базамі. Але некаторыя людзі атрымоўваюць гэтую дапамогу ад дзейнасці гэтых фондаў. Добра, што ёсць такія структуры. Ёсць структуры, якія дапамагаюць палітычным вязням. Добра, што яны ёсць. Наколькі гэта маштабна, наколькі сістэмна, гэта ўжо ацэніць гісторыя, наколькі людзі гэта рэальна атрымоўваюць. Але ў сістэмным плане, у плане перспектыву развіцця, на сённяшні момант, мне падаецца, мы уваходзім яшчэ ў большы крызіс, і сістэмных вырашэнняў гэтага пытання да сённяшняга дня не існуе, я думаю, што і не будзе існаваць. На гэтым можна, у прынцыпе, і скончыць. Вялікі дзякуй, Павел, за размову. Побачымся на наступным тыдні. А гледачам Еўрарадыё я нагадаю, што ў нас цягам дня будуць яшчэ 2 стрымы. З Максімам Жбанковым мы будзем абмяркоўваць беларускую культуру і ў якім стане яна зараз знаходзіцца. А таксама потым да нас падключыцца Александр Фрыдман, і мы будзем ўжо абмяркоўваць палітыку на міжнародным узроўні. Вялікі дзякуй за прагляды і да сустрэчы.